Старшыня Саюзу палякаў у Беларусі Анжеліка Боры змагла наведаць у калоніі палітычнага вязня Анджэя Пачобута. Я атрымала дазвол на наведванне. Сёння я бачылася з Анджэем у калоніі ў Новаполацку. Ён перадае цёплыя прывітанні ўсім сябрам і незнаёмым. Ён пачуваецца добра псіхічна, атрымоўвае лекі, дзякуе ўсім за памяць. Сказаў, што Бог вызначыць кожнаму ягоны шлях. Журналіста і аднаго з лідараў польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута затрымалі ў 2021 годзе. У лютым 2023-го Дмітрый Бубенчык у гарадзенскім абласным судзе пакараў яго 8 гадамі калоніі ўзмоцненага рэжыму. Паводле праваабаронцаў вязня скіроўвалі ў штрафны ізалятар, а потым перавялі ў памяшканне камернага тыпу. Вядома, што Пачобут мае праблемы са здароўем. Між тым, напярэдадні на супольным паседжанні камітэтаў Еўрапарламенту афіцыйна прэзентавалі намінантаў на прэмію Андрэя Сахарова, найвышэйшай праваабарончай узнагароды Еўразвязу. Сярод іх Анджэй Пачобут.